День добрый, панове! Вёска Забычанне, Костюковицкий район, Могилёвская область, Республика Беларусь. Ну, чаму так завецца вёска? Ну, вось ёсць у беларускай мове такое слово «быч». Быч – гэта, значыцца, такое вось, ну, узвышаны ландшафт, на якім ёсць балотцы і сенажаці. Дык вось гэта месца і ёсць такім узвышаным ландшафтам для рэчкі. Ну, і такія месцы яшчэ у нас на Беларусі называюць бычок ці быча. І тут вось мужыкі касілі для сваіх бычкоў і каровак сена. Ну, а ўжо паселішча, якое ўзнікла за гэтай быччу, пачалі зваць Забычанне. Ну дык што, панове, заглянем у Забычанне. Accendiamo a te. Гэтая вёсачка, паважанае панства, вельмі старажытная. І ўпершыню ў летапісных крыніцах яна ўзгадваецца яшчэ аж у 15 стагоддзі. Во! Тады вось гэта вёсачка была ў Мсціслаўскім ваяводстве Вялікага княства Літоўскага. Ну і вось якраз тады ў 15 стагоддзі, паважаныя, значыцца, ну, мсціслаўскія князі раздорвалі свае вось землі добрым, хорошым хлапцам, ну, за верную службу. І вось зафіксавана ў старажытных колішніх кнігах, што адным з першых вось падараваных паселішчаў іхніх гэта была вось менавіта гэта вёсачка Забычанне, ну, ці як раней называлі Бычанне. А атрымалі тады гэтую вёсачку ў падарунак за хорошую службу шляхцічы Кучукі. Гістарычная даведка. Кучукі. Шляхецкі род герба сястранец. Родапачынальнік Кучук, які ў 1382 годзе быў каморнікам вялікага князя Ягайлы, удзельнічаў у забойстве Кейстута. Яго сын Конрад валодаў Дакудавам і Жырмунамі ў лідскім павеце. Меў сына Яна, які быў маршалак дворскі і намеснік лідскі. У Яна Кучука былі сыны Юрый і Войцах. Вось шкада, панове, невядома, хто менавіта з гэтых Кучукоў атрымаў тады вось гэтую вёсачку. Ну і, як невядома, канешне, і тое, у якім годзе 15 стагоддзя вось мсціслаўскімі князямі Забычанне было падаравана Кучукам. Ну а пазней Забычанне ўзгадваецца на пачатку 16 стагоддзя, калі больш дакладна браць, то ў 1527 годзе. І вось у гэтым годзе Забычанне ўжо ўзгадваецца не як вёска, а як мястэчка Забычанск. І тады ж у гэтым 1527 годзе мястэчка Забычанск становіцца староствам Мсціслаўскага ваяводства Вялікага княства Літоўскага. Тое, што Забычанне стала вось мястэчкам, стала старостам, гэта, панове, не дзіва, бо мясціны тут вельмі прыгожыя. Тут табе вось і возера, тут табе і поле, тут табе і лес. Ну, а староствы гэта колісь у Вялікім княстве Літоўскім былі такія дзяржаўныя маёнткі, якія належалі вялікаму князю. Ну, і вялікі князь ці кароль вось гэтыя, значыцца, староствы даваў у часовае карыстанне, здаваў у аренду вось хлапцам за службу добрую. Ну, і вось гэтыя дараванні, яны былі розныя. Было вось такое дараванне
да волі і ласкі князя. Гэта значыць, што вось князь табе сёння даў гэтае староства, а заўтра можа ўзяць і забраць за нешта. Ну, не спадабалася ему, як ты кіруеш тут. Ну, ці ласку вось у князя згубіў, і ўсё, і будь здарова, манаткі забірай, і ідзі ціхенька з хаткі гэтай. Ну, а былі вось дараванні такія, якія называліся да жывата. Гэта значыцца пажыццёва. Ну, да самой смерці ты можаш кіраваць гэтым староствам. У 1591 годзе вось правам да жывата пажыццёва забычаннем валодаў такі шляхціч Іван Романович Каша. Чалавек гэта быў харошы, нядрэнны, справіў добра. Ну, абы ж каму вялікі князь не будзе даваць староству пажыццёвае карыстанне. Ну, а калі памёр Іван Романович Каша, то вялікі князь забычанне гэтае староства узяў і таксама у пажыццёвае карыстанне аддаў ягонаму сыну гэтага Кашы, Міхалу Івановичу Кашу. І той тут верай і праўдай служыў айчыне. Ну, а яка ж каша тут заварвалася пры шляхцічах Кашах? То, панове, кажуць, розная. І са смехам, і са слязьмі. Але ўсё ж болей, кажуць, у гэтай кашы было слёз. Ну, а чаму, паважанае панство, тут было больш слёз, чым смеху? Дык я вам скажу, вся справа ў тым, што гэта ж былі заўсёды памежныя землі з маскоўскім княствам, а з маскоўскім княствам у нас заўсёды ішлі войны. Чаго вось толькі каштуе гэтая вайна 13-гадовая, якая пачалася ў 1654 годзе. Тады забычанне, як я казаў, ну, выходзіла у Мсціслаўскае ваяводства. І думаю, што хлопцы з забычання тады падчас гэтай вайны ўдзельнічалі пры абароне Мсціслаўля. І тады вось рускія войскі падашлі да Мсціслаўля, была вельмі моцная сеча, і рускія войскі пад камандаваннем князя Трубецкога захапілі Мсціслаў і выразалі яго ўвесь. Тады, кажуць, загінула больш за 10 000 беларусаў, як тады нас называлі ліцвінаў. Пасля гэтай 13-гадовай вайны, паважанае панство, тут настолькі ўсё было спустошана, што чалавек чалавечага следу шукаў, нідзе нікога не было. У забычанні тады было ўсё-такі 2 дамы, вояк. І забычанне ўжо было не мястэчка, а сяло Крычаўскага староства у Вялікім княстве літоўскім. Ну, але я вам скажу, што, як кажуць, жывая костка мясам абрасце, і такое месца, як забычання, не спустуецца. Людзі пачалі сюды прыходзіць, мясціны тут харошыя, і пачалі сяліцца наноў. Значыцца, і будаваць сабе хаткі. Ну, можа, такія дабротныя, як гэтыя, ну, але не дрэнныя на тыя часы. Ну, і ўжо ў сярэдзіне 18 стагоддзя тут жыло даволі шмат людзей, і тут пачалі адбывацца вельмі сур'ёзныя падзеі. У 1740-х годах, паважанае панство, вось тут, у гэтым рэгіёне, успыхнула сялянскае паўстанне. Ну, а завадатарам гэтага паўстання быў такі войт Васіль Вашчыла. У савецкіх падручніках вось гэтае паўстанне падавалася, ну, як быццам сяляне падняліся супраць князёў, феадалаў, супраць паноў крывасмокаў, адстойваць свае правы. Але на самай справе было інакш. Сяляне тут паўсталі супраць арандатараў. Уся справа ў тым, што гэтыя землі належалі Радзівілу Гераніму. І ён вось староствы свае тут, і Крычаўскае гэта староства, тут забычанне, пачаў аддаваць у аренду арандатарам. Значыцца, на 2-3 гады арандатарам што? Узяў на пару гадоў гэта староства і цісне з яго усе сокі. Сялян выжымаюць ўсё, што толькі можна выжаць. Ну і пачалі, значыцца, гэтыя арандатары тут падаткі падымаць.
Ну і гэтыя арандатары давай патрабаваць ад мужика, каб ты плацілі за ўсё. Я кажу, плаці за курку, плаці за яйка, плаці за тое, што сядзіш, плаці за тое, што стаіш, плаці за паветра, якім дыхаеш. Во, як пачалі ўсе сокі з мужика цягнуць. Ну і ты давай скаргі пісаць на гэтых арандатараў, ды і да Радзівіла насіць. Ну, а Радзівіла таго, ці то дома не было, калі яму гэтыя скаргі прыносілі, ці ён увагі на іх не звяртаў. Карацей, ніякага толку не было. Дык гэтыя мужики цярпелі тут сяляне, а пасля ўзялі, злавілі пару арандатараў, ды, як гаворыцца, па месячыку яснаму ім і надавалі. Ну і самі разумееце, тут оно і пайшло, і панеслася. Тут народ давай вось частакол рваць, ды на маёнткі ісці граміць. Ну і вось у забычанні паўстанне пачаў падымаць і адстойваць правы сялян такі Стась Папялышка. Тут у гэта Стася Папялышкі ў хаце быў штаб-кватэра такая. Ну і сюды да яго цягнуліся з суседніх вёсак сяляне са скаргамі на арандатараў. Ну, значыцца, і вось справа ўся дайшла да Радзівіла. І Радзівіл на падаўленне гэтага сялянскага паўстання накіраваў сюды некалькі соцень конніцы і пяхоту з гарматамі. Але Васіль Вашчыла, які камандаваў усім гэтым паўстаннем, сказаў: «Не здадзімся, хопіць вы ўжо нас нагіналі». Дык тут вось у забычанні Стась Папялышка сабраў хлапцоў гарачых з косамі, з сякерамі, з віламі, выказаў перад імі слова моцнае, значыцца, такое, і пашлі яны адсюль вось біць радзівілаўскае войска. Ваякі такія, самі ж разумееце, што яны могуць вось з віламі і косамі супраць драгунаў. Ну, карацей, разбілі гэтых сялян пад Крычавам, пасля разбілі іх ля царковішча, і шмат вельмі там люду палегла. Ну, каму пашанцавала, тыя ўцяклі, а каму не пашанцавала, тыя патрапілі ў палон. Судзілі вось патрапіўшых у палон паўстанцаў у Крычаве. І вось урад крычаўскай Магдебуры судзіў іх па статуту Вялікага княства Літоўска 1588 году. І вось па гэтым статуце паўстанцы патрапілі пад першы артыкул 3 раздзел, як разбой. Пакаранне за разбой паной было вельмі жорсткім. Адказалі перш за ўсё завадатары паўстання. 7 чалавек жывымі пасадзілі на кол, 4 павесілі, шмат каго білі ля ганебнага слупа, а пасля адрэзалі па аднаму вуху ў іх. Ну, а каго злавілі і на іх ніхто не даказаў, тых адправілі да хаты і сказалі, каб больш яны так не рабілі. І вось пасля гэтага паўстання Радзівіл ужо больш у арэнду староствы свае не здаваў. І тады ж, ну, як гаворыцца, гайкі адпусцілі, і сялян паздымалі шмат якія абмежаванні. Праз 28 гадоў, паважаныя, пасля вось гэта сялянскага паўстання адбыўся першы падзел Рэчы Паспалітай. І забычанне увайшло ў склад расійскай імперіі. Ну і ў 1779 годзе тут пражывала недзе 208 чалавек. І вось на тыя часы сюды завітаў наш беларускі краязнаўца Андрэй Меер. І вось гэты Меер у сваёй кнізе «Апісанне крычаўскага староства» узгадвае і забычанне. І ён там піша, што мястэчка Забычанне з аднаго боку ахутваюць балоты, а з другога ворыва. Ну і нічога тут такога, кажа, цікавага не мае, акрамя старога панскага дома, драўлянай царкоўкі, і вось тут, на рэчцы Жадунька, тады яшчэ і стаяў млын вадзяны. Свеце месяц свеце, як дзёрка ў сярмязе, паніч за мужычкай без устання лазе. 20 год Марысі кроў іграе ў целе, з панскім сынам ночкі каратае дзеле. Марыся, гаворай, ай, маці, кінь на паніча так,
очима міргаці. Марися, Марися, гаворай. А яшчэ вось гэты Андрей Меер піша, што ў Забычане тут на дзень ўшэсця Святога Духа праходзілі кірмашы. І кірмашы, кажуць, былі вельмі вялікія. Сюды прыязджаў народ з такіх гарадоў, як Смаленск, Вязьма. Шмат народу прыязджала з Украіны. Сюды ехалі шматлікія купцы на гэты кірмаш. Сюды купцы везлі свае тавары з Кёнігсберга, з Данцига, з Москвы, з Санкт-Петербурга. Купцы сюды везлі шаўковы, папяровы, суконны тавар. Ну, калі верыць Андрею Мееру, то кірмашы тут праходзілі знатныя. Пасля падзелу Рэчы Паспалітай, паважаныя, гэтыя землі сталі ўласнасцю графа Пацёмкіна. Ну, а пасля Пацёмкіна тут уладарыў адстаўны палкоўнік Галынскі нейкі. А недзе ў сярэдзіне 19 стагоддзя Забычанне стала ўласнасцю памешчыкаў комараў. І я вам скажу, што гэтыя комары тут былі адны з багацейшых памешчыкаў. Уявіце сабе, у іх было амаль 3000 прыгонных сялян, а зямлі дык амаль 12 000 дзесяцін. Дык вось гэтыя памешчыкі комары, паважаны, ў 1854 годзе яны заснавалі вось тут, побач з Забычаннем, фальварку Мікалаеўка, адзін з першых на Беларусі цукровых заводаў. Вось. Завод быў вельмі, кажуць, вялікі, ў 3 паверхі. На ім стаяла 3 паравыя машыны. Усё абсталяванне, увесь посуд на заводзе быў прывезены з Германіі і з Англіі. На заводзе працавала больш за 200 чалавек. Усе былі вольна наёмныя. Ну, а буракі вось на цукар усе вырошчваліся на мясцовых палях. І цукар з гэтага завода адсюль ішоў увесь на Маскву, панове. Вось. Масква, яна здаўна набывала высокаякасны цукар у беларусаў. Ну, ці, як раней казалі, у ліцвінаў. Ой, давно я у мамы была, да выжуштая дороженька чабром заросла. Чабром заросла, запала червоною калинкою понавесала. Чабур я порву, листок подберу, червоную калиночку на бок захилю. Сеял рашуся, сеял мачуся, да я у своей родной мамки пересушуся. Да я у своей родной мамки пересушуся. Пры памешчыках комарах, паважаныя, гэта было даволі буйное мястэчка. Уявіце сабе, тут вось было 2 карчмы, 2 млыны, 2 лаўкі. Тут была лядоўня, стаяла піваварня, была вінакурня. А ў 1880 годзе комары ў Забычанні заснавалі сукнавальню, якая давала нядрэнны прыбытак. А яшчэ тут з будынкаў такіх гэта была сінагога і драўляная праваслаўная царква. Старенькая праваслаўная драўляная царкоўка стаяла якраз вось тут, паважана, на гэтым самым месцы. Але яна была такая старенькая і ўжо спарахнела, што ў 1897 годзе было вырашана яе разабраць і на тым колішнім старажытным месцы паставіць вось гэтую новую цагляную праваслаўную святадухаўскую царкву.
Вось гэта, панове, святадухаўская забычанская царква на ўсё наваколле славілася сваім мужчынскім хорам і фрэскамі. Тут вельмі ж, кажуць, прыгожыя фрэскі былі. Але калі сюды ўвайшлі бальшавікі, то яны хор разагналі, царкву зачынілі, фрэскі ўсе пазбівалі. Іх не цікавіла ні гісторыя, ні мастацтва. І вось у Божым храме адзінае, што яны ўбачылі, гэта памяшканне для калгаснага склада. І вось дзякуй Богу, што яны не змаглі храм разрушыць да аснавання. І сёння мясцовыя жыхары вось збіраюць грошы на рэстаўрацыю сваёй царкоўкі. У 1906 годзе, паважаны, тут зноў адбыліся сялянскія хваляванні. Ну, правда, ўжо не такія, як пры Вашчыле, іншыя. Справа ў тым, што вось у Расіі ў 1905 годзе адбылася рэвалюцыя. Ну і пасля рэвалюцыі тут у нас з'явіліся гэтыя падбухторшчыкі, якія пачалі вучыць вось мясцовых, як разбагацець хутка. Маўляў, вунь, бяры ў пана Комара, адбірай усё, граб, і будзеш багаты тады. Ну і ахвотнікаў на комарскае багацце знайшлося шмат тут. Ну і пачалі сюды ісці вось яны у забычанне. Комар, доўга не чакаючы на коня, у Касцюковіча ўцёк. Ну, а сяляне, значыцца, пайшлі грабіць. Ну, а першы грабіць, што яны пайшлі? Канешне, вінакурню, дзе спірт гналі. Ну, а выпіўшы чарку другую, давай, народ, граміць усё, што пад руку трапляла. Ну, і, кажуць, сюды прыскакаў ураднік са стражнікамі. Дык аднаго стражніка забілі тут на месцы, а ўрадніка адабралі шаблю, рэвальвер, а яго самога засадзілі ў сабачую будку, дзе тут прасядзеў недзе гадзіны 3-4. А адбываліся тыя падзеі якраз вось тут, на гэтым самым месцы. Праўда, ад вінакурні той нічога не захавалася, толькі захаваўся вось гэты невялічкі будыначак, дзе захоўваўся спірт. Вось тут і ішла галоўная бойка. Ну, а пазней, паной, у гэтым будынку уже была бібліятэка, і тут захоўваліся кніжкі, і мясцовы народ уже да нядаўнага часу хадзіў сюды узяць пару-другую кніжачак і дакрануцца да духоўнага.
Назаўтра пасля гэтага пагрому сюды ўваходзіць войска, казакі, значыцца. Ну, глядзяць у забычы няма нідзе нікого, пару жанчын па вуліцы ходзяць. Яны да іх, дзе, значыцца, тыя, хто тут пагромы рабіў, дзе ўсе гэта рэвалюцыянеры. Ну, ты кажуць, няма нікога, мы не ведаем, нічога не чулі, нічога не бачылі, што вы нас хочаце. Ну, як вы не бачылі, і падпалілі пару хлевоў. Як такі вёска пачала гарэць, тыя ў слёзы, прыязджайце заўтра, усе будуць на месцы. Но казакі гэта хлевы патушылі і прыехалі сюды заўтра. Прыйшлі заўтра і расказваюць, што уся вёска мужчынская і жаночага полу уздоўж вуліцы стаяла на каленях і слёзна прасіла прабачэння. Вось такая, панове, тут была рэвалюцыя. Што ж, панове, час мне ўжо ісці да хаты. Шлях не блізкі, пакуль дойдзеш. Ну, а вам, паважаныя, жадаю. Я вам, паважаны, жадаю, каб усе перамены, якія ў вашым жыцці будуць, былі толькі да лепшага. Да пабачэння!